Супакой добро, сябры, прывітанне, ужо вечар. Та слова на нядзелю записываю вам трошки так пасля ўсяго, па факце. Але ёсць такія думкі, которымі хочацца напрыканцы гэтага дня з вами падзяліцца, каб з чыстым сумленнем пайсці спаць. Чытаючы Евангелие паводле святога Марка сёння, мяне захапляюць тры рэчы, даслоўна. Першае з іх гэта тое, як Христос дзейнічае. Он увесь дзень прысвячае сябе іншым людзям, і ён практычна раствараецца ў тых іншых людзях. Вось, каб напрыканцы дня ісці і з айцом размаўляць пра гэтых людзей. У нас зазвычай пра што можна размаўляць? Пра тое, што перажываеш. Христос перажывае справы, праблемы, радасці гэтых людзей. Вось, і з імі размаўляе пасля пра іх з айцом. І дакладна тое самае робяць апостолы. Яны прыходзяць да яго, вось, і гавораць яму пра ўсё, што ён што яны праз яго здзейснілі, да, пра ўсё, што ён даў ім зрабіць моцай сваёй, пра ўсё, чаму яны навучылі, дзякуючы яму, іншых людзей. То есть яны размаўляюць з ім пра іншых людзей. І, шчыра кажучы, у мяне такое ёсць прагненне глыбокае калі-небудзь падслухаць, што Христос кажа айцу пра нас, пра мяне, як ён на нас глядзіць. Думаю, што той любові, которая нас адорвае, той любові, которая была по этой размове, хапіла б мне, каб эту любоў прыняць. Другая справа, такая істотная, гэта тое, як дзейнічае Христос. Ведаеце, што ў тых краінах, дзе гадуюць авечак, ёсць два стылі такія, як гэтых авечак пасвіць. Першы стыль гэта калі пастар ідзе ззаду авечак і паганяе, а другі, калі вось на ўсходзе так рабілі, і Христос так робіць. Таксама здраджваю такі спойлер, калі ідзе і кліча. Пастар ідзе першы, кліча авечак, авечкі ідуць за ім. Вось, і гэта, думаю, вельмі фантастычная рэч, што людзі збіраліся, каб слухаць Хрыста, на яго голас шлі. Вот мы таксама вось гэткім чынам ідзем за яго голасам, калі адкрываем Біблію, калі хочам пачуць, што Христос нам хоча сказаць. Мы ў кірунку, мы ў працэсе. І гэта вельмі натхняе. Всім жадаю добранач, добрага вечара і ўбачымся заўтра.